Добрый вечар. Вітаю сябры і калегі. Сёння ў нас чацвертая з сустрэч у межах цыклу «Доўгая дарога дадому». Выглядае, што каб вярнуцца дадому, такіх сустрэч нам спатрэбіцца досыць. І гаворка не столькі пра колькаснае вымярэнне, колькі пра тое, што кожная такая сустрэча дапамагае беларусам у Польшчы насіць радзіму і адбудоўваць яе там, дзе мы ёсць, а палякам дазнавацца пра нашу культуру, нашыя адметнасці, нашу літаратуру, іншую і гэтым цікавую. Сёння мы гаворым пра іншае пакаленне беларускай літаратуры, калі параўноўваць з набелісткаю Светланай Алексіевіч, якая была гераіняю мінулага разу. Гаворым пра адну з найулюбёнейшых, а магчыма найулюбёнейшую беларускую сучасную літаратарку Еву Віжнавец. Шмат каму яна вядомая пад сваім сапраўдным іменем і прозвішчам Светлана Курс, журналістка, філалагіня, актывістка, валянтэрка, музейшчыца згодна з асноўнаю апошняю сваёй прафесіі. Прычым Светлана працуе ў музеях трагічнай гісторыі. Музей варшаўскага паўстання, музей войска польскага, апошнім часам у музеі Катыні, катынскіх злачынстваў. Тое, што вельмі блізка смерці, тое, дзе трагічныя разломы часу і цывілізацыі аж крычаць пра сябе, і тое, што адпавядае ў пэўным сэнсе свеценым зацікаўленасцям і трагічнай карціне свету, што раз-пораз прарываецца і чытаецца ў ейных творах. Што зрабіла нашу любімую аўтарку такое? Можа быць вялікая пераборлівасць, то бок патрабавальнасць да сябе. 10 гадоў мінула пасля першай кнігі «Шлях дробнай сволачы», дэбютны празаічны зборнік Евы Віжнавец, 8 кароткіх апавяданняў і вельмі маленькая аднайменная аповесць, якая адразу змусіла беларусак загаварыць пра новы, адметны, ні на што не падобны, а разам з тым вельмі падобны і пазнавальны голас. 10 гадоў мінула і з'яўляецца славутая аповесці, маленькі раман, ці як жанрава сама аўтарка гэта вызначыла, балотная казка «Па што ідзеш, воўча». Клічны склон ад ваўка, так, воўча, які ледзь не зрабіўся ўжо назоўным. Беларускія чытачы, чытачкі так і кажуць: а ў цябе ёсць воўча, а пазыч мне воўчу, і гэтак далей, згодна з парадыгмаю.
Твор, які мог быць вельмі вялікім супастаўным аб'ёмам з сабакамі Еўропы Альгерда Бахарэвіча. У нейкім з інтэрв'ю аўтарка пажартавала, што налічыла 666 сторонак чарнавіка і зразумела, што чарнавік пара скарачаць. Як знакамітыя скульптары ад Мікеланджела да Радена узяў кавалак мармуру і выдаліў усё лішняе. Так паўстаў шэдэўр на 140 сторонак, з якіх уже ніводны сказ, ніводны абзац, ніводзін вобраз, нават самы злы і патрабавальны язык не назваў бы непатрэбным. Кожны вобраз страляе ў дзесятку. Я калісьці запісваючы лекцыю для Ютуба, першы мой досвед чытання «Па што ідзеш воўча», згадаў класіка, згадаў Чэхава з тым вобразам, памятаеце, калі на пачатку п'есы на сцяне вісіць стрэльба, то потым яна абавязкова стрэліць. У нашым з аўтаркай дзяцінстве, а мы амаль раўналеткі, быў жарт. Якраз наша пакаленне накрыла хваля цікавасці да таннага індзійскага кіно, а іншага на позняй савецкай прасторы не было. Тады быў жарт, калі, згодна з Чэхавам, калі у першай серыі індыйскага фільма на пачатку вісіць стрэльба на сцяне, то ў другой серыі гэтая стрэльба будзе спяваць і танчыць. Развіваючы гэты вобраз, кніга Евы Вежнавец – гэта музей зброі, прычым кожная страляе ў патрэбны запланаваны момант. Кожная нарыхтаваная на пачатку дэталь выяўляецца патрэбнай і спрацоўвае. Шырокі чытач, чытач масавай літаратуры, нібыта не сутыкаецца з нейкімі высакалобымі інтэлектуальнымі задачамі, бо філалогія схаваная у падводныя вымярэнні, гучаць абсалютна пазнавальныя галасы, апавядальніцы пазнаюцца, можна дамаляваць іх вобраз, але для рафінаваных эстэтаў застаюцца алюзіі, адсылкі, цытаты, якія разам з тым не надакучваюць. Хочаце прыклад? Давайте увогуле, як вы паставіцеся да прапановы, я менш буду казаць сёння сам, а болей буду цытаваць аўтарскі тэкст. З некалькіх прычынаў, бо голас аўтаркі непадробны і гіпнатычны з аднаго боку, з другога боку, як кожная наша лекцыя, мой аповед гэта як бы двухгалосся. Мне дапамагае перакладчык Юрась Ліхтаровіч для тых, каму камфортней слухаць па-польску. Так вось, Светлану Курс, Еву Вежнавец вельмі зручна цытаваць, бо яна здорава на польскую мову недаўна перакладзеная. На стале перада мною разам з зялёным беларускім арыгіналам больш шмат каляровы тут ва Ўроцлаве калегіумам Усходняй Еўропы выдадзены пераклад, зроблены выбітнай майстрыхай сваёй справы Малгажатай Бухалік, якая перастварае вельмі недаслоўна, але адметна. Вы не пазнаеце з непрывычкі традыцыйную фразу «О вільку
мувёна в избе. Воўк застаецца, а ў перакладчыцы важней, чым даслоўнасць, захаваць аўтарскі пасыл, цытаванне нейкай фраземы, так, нейкай прыказкі, якая працуе, няхай нават і не зусім даслоўна. Вось жа, разам з голасам Светланы Курс праз Юрася загучыць і тлумачэнне Малгажаты. Першыя ж абзацы тэкста б'юць чытача як бы моцнай кувалдай па галаве. Гэта выразная нейкая зброя, але могуць пацягнуць на хібны троп. Мы сутыкаемся з вобразам алкагалічкі ў падарожжы, і гэта адразу можа асацыявацца з цэлай традыцыяй у літаратуры. Ага, расійская алкагалічная проза, паэма «Москва-петушки», «Венечки Ерофеева», скажуць адны. Ага, знакамітая, недавно перакладзеная з літоўскай на беларускую «Тула» Кончынуса. Ага, скажа польскі чытач, славутая алкагольная проза пад моцным анёлам Ежы Пільха. У пэўным сэнсе усе гэтыя традыцыі як бы ведуць чытача абсалютна не туды, бо ўсё гэта першы раздзел, які на гэтым і заканчваецца, але я забегаю наперад, хай крышачку гэтага алкагольнага уступу прагучыць, а мы паразважаем, мы разам з вами, навошта гэта. Вось, да дамавіны. Старонка 5 у польскім выданні. Калі ты ў грамадскай прыбіральні адкаркоўваеш пляшку ключом і аблізваеш з яго віно, каб ні кроплі не прапала, табе ўжо няма чаго баяцца. Тым больш, калі гэта ключ ніадкуль. Рына аблізала ключ, а потым спрактыкавана хлёбнула так, каб корак не ўсплыў, а віно палілося ў горла. Алкагалізм, як любы занятак, мае свае сакрэты і патрабуе практыкі. Рына сядзела ў прыбіральні гандлёвага цэнтра і старалася піць бязгучна, каб не чуваць было ў суседніх кабінках. Гісторыя жаночага алкагалізму пішацца ў грамадскіх прыбіральнях. Гэта пункцірны шлях кожнай гарадской алкагалічкі. Алкагалічкі ж вясковыя маюць месцы і схованкі паўсюдна. Да прыкладу, Танька залатая страказа трымала свае пляшкі на яблынях і закусвала яблыкамі, не зрываючы. Усе яблыні ў іх былі у надгрызеных яблыках. Давайте спынюся, бо цытаваць настолькі смачны тэкст, які працуе і з літаратурнага, і нейкага народнага, сказавага гледзішча можна бясконца. Вам не здаецца, што слова алкаголь, алкагалізм, алкагалічка ўжываецца столькі разоў, як бы каб прытупіць нашу пільнасць, груба кажучы, задурыць нам галаву, і чытач досыць позна спахопліваецца, што гаворка зусім не пра гэта, а позна, а зацягнула гэтая багна, гэтая балотная казка. У літаратуры ёсць такі тэрмін «ненадзейны апавядальнік». Я думаю, вы чулі штосьці такое, праўда ж? І аўтарцы важна нейкая іранічная, самаіранічная, гратэскавая, калі хочаце, дыстанцыя між сабою і гераіняю. І гэта пры тым, што вобраз моцна аўтабіяграфічны.
Але не спяшайцеся, не спяшаймася пераносіць гэта на 100%. Аўтарка не стамляецца сігналізаваць. Вобраз зборны і вельмі зборны. Галоўная апавядальніца Рына сабрала ў сабе рысы шматлікіх свеценых землякоў, умоўна кажучы. Сабрала настолькі, што, як сведчыць у інтэрв'ю аўтарка, вяртацца ёй дадому небяспечна. І гэтая небяспека не такая, як нам усім, і Святлане Курс у тым ліку вяртання ў Беларусь. Гэта яшчэ магчымы мардабой з боку землякоў, якія пакрыўдзіліся на бязлітасную выяву, бязлітасны паказ у кніжцы. Святлана Курс любімая пісьменніца, магчыма, яшчэ і з іншага гледзяшча. Памятаеце, я думаю, старыя беларускія літаратары, літаратаркі, мэтры любяць скардзяцца: мы апошнія магікане. Мы апошняя беларуская мова, якіх не вывучаная гарадская асфальтная мова, а сапраўдная, так, як яна існавала ў сваім асяроддзі. Кожны народны паэт і пісьменнік штосьці такое з абвінавачаннем закідваў маладзейшым калегам. А маладзейшыя калегі Бахарэвіч, Хадановіч і іншыя пакорліва прымалі на свой рахунак: так, сапраўды, ненатуральная, вывучаная, сінтэтычная, гарадская, асфальтавая. Бракуе нам фразеалогіі, прыказак і прымавак. Нават калі мы іх вывучым, сфера іх ужывання такая, што усур'ёз і не ўжывеш, хіба што парадыйна. Жыццё аўтаркі гераіні сённяшняй размовы як бы разбіваецца на тры часткі. Першая траціна – гэта рэальная вёска вёска на Любаньшчыне, дзе усе гэтыя моўныя стратэгіі самае натуральнае, чым валодаюць людзі. Нічога іншага Святлана Курс і не магла першыя 17 гадоў свайго жыцця пачуць. Далей як бы была інтэлектуальная надбудова філалагічнага факультэту і незалежных беларускіх СМІ. Журналістыка і арт-тусоўка, музычная тусоўка, літаратурная тусоўка у Менску. Ну і нарэшце больш за траціну, хутка палову жыцця аўтарка жыве ў Варшаве і назірае Беларусь з аднаго боку з нейкай іранічнай дыстанцыі, якая робіць назіральнасць больш трапнай, пільнай, а з іншага боку, відаць, ностальгія дадае душэўнасці і нават самаму махроваму постмадэрністу ці постмадэрністцы праз горла праходзяць пэўныя важкія высокія словы з гэтай ностальгічнай дыстанцыі, з гэтай дыстанцыі фантомных боляў. Зрэшты, пасля 20-го года ўсё больш беларусаў можа адчуць сябе на месцы і адчувае Святланы Курс і разумее гэтыя эмоцыі. Невялікая па аб'ёму кніга вельмі па-майстроўску зробленая. Гэта як бы твор кентавр. Калі можна сабе ўявіць трохчасткавага кентаўра. Галава дзесьці пасярэдзіне, а два чалавечыя целы па баках ці наадварот. Дазвольце пафантазірую. Мы пачынаем твор у бадзёрым аўтарскім іранічным тэксце,
і аўтарскім іранічным тэкстам, фікцыйным, прыдуманым аўтаркай тэкстам гэты твор заканчваем. А потым нас, а ў прамежку нас гіпнатызуюць гэтым алкагольным алібі, мы трапляем у гэтыя пары, нас засмоктвае у любанскія багны, і ў нейкі момант мы спахопліваемся, чытаем уже не зусім аўтарскі тэкст. Ён застаецца прапушчаны праз аўтарскую оптыку, але мы чытаем уже як бы нон-фікшн. Мы чытаем уже як бы тое, да чаго мы гатовыя як чытачы «Я з вогненай вёскі» альбо твораў, іншых твораў Адамовіча, альбо твораў Светланы Алексіевіч. Мы чытаем споведь некалькіх пакаленняў апавядальніц. І тут мы маглі паразмаўляць пра праблему бацькоў і дзяцей. Адчуваеце ў гэтых бацьках дыктат мужчынскага роду. А так дакладней дачок і мацярок, праўда? Дачок і бабуль. Альбо бабуль, якія тады яшчэ былі унучкамі са сваімі бабулямі, якія для нас уже пра-пра-бабулі. Вось прыкладна оптыка па што ідзеш воўча. Пра пераемнасць, пра сувязі і разрывы. Разрывы між жаночым і мужчынскім. Мы апынаем, аўтарка вуснамі, апавядальніца сваімі вуснамі, вуснамі сваёй бабулі і бабулі сваёй бабулі, апісвае прыкладна 100 гадоў, і прывітанне Маркісу мы апынаемся ў гэтым стагоддзі безумоўна самоты. Самоты, прыпраўленай усякімі дэвіацыямі. Нянавісці тут больш, чым любові. Непаразуменняў і канфліктаў болей, чым лагоднай нейкай саборнасці. Чаго няма, то няма ідэалізацыі такой, ведаеце, у духу Руссо. Горад кепскі, а вёска сапраўдная, там і людзі душэўныя, там і адносіны цудоўныя. Гэта гарадская цывілізацыя ўсё сапсавала. А не халеры. Мы глядзім як бы з надворку дом, а ўсярэдзіне не дом. Ён падзелены на 2 паловы, між якімі фактычна не адбываецца камунікацыі. Сын не размаўляе са сваёю маці, і жонка ягоная не размаўляе, а дачка як бы чыўнок паміж 2 паловамі. Больш за тое, выпадае з камунікацыі яшчэ кожнае другое пакаленне. Адносіны унучка-бабуля праз галаву мамы, нават па жаночай лініі. І адносіны бабуля, пра-пра-бабуля праз галаву прабабулі па жаночай лініі. Ну і мы маем 2 вельмі, як гэта сказаць, звычайнымі гэта не назавеш, безумоўна экзатычныя лініі. З аднаго боку звязаныя з, так я стэрэатыпна кажу, мужчынскім гвалтам. Гэта не значыць, што з жаночага боку ніякага гвалту няма. Але ўсё-ткі гісторыю з вялікай літары, у добрым і кепскім сэнсе, вяршаць пераважна мужчыны і крывей болей на іхных руках. З іншага боку, мова, якую можам назваць магічнай, і сфера, якую мы можам назваць магічнай, ведзьмарскай, шыптухінай і гэтак далей. За ўсё гэта адказваюць жаночыя вусны ў творах. Гэта не значыць, што ў Беларусі не было ведзьмакоў, ведзьмароў, магаў і гэтак далей.
Давайте адразу я сказал пра магію, давайте дадам крышачку, каб не быць галаслоўным беларускай міфалогіі і міфатворчасці. 2 месяцы таму я цытаваў штось падобнае ад Уладзіміра Караткевіча. Памятаеце гэтую прыпавесць пра добрую Беларусь і кепскае начальства, якое дае прыкурыць. Глядзіце, як аўтарка вуснамі сваёй апавядальніца вуснамі сваёй бабулі тлумачыць з'яўлення балотаў і алкаголю у нашым свеце. Все ж было добра, але хтосьці дзесьці мусіў замуціць. Народная свядомасць гэта адпісвае д'яблу. 14-я старонка у польскай перакладной версіі. На гэты тэмат у «Ад зачыміхі», пазней патлумачу паходжанне імені, на гэты тэмат у «Ад зачыміхі» была багатая практыка і свая анілінавая мудрасць. Гарэлку і ўсялякую тхлань зрабіў чорт. Ён падгледзеў, як Бог сее зямлю, ухапіў трохі і схаваў сабе ў горла. Бог кажа, што ты есі. Шатан праглынуў зямлю, і яго стала распіраць. І ён збляваў. Балота ёсць шатанскія ваніты. А як Бог усюды людзям ваду праўвёў, чорт ухапіў і яе таксама схаваў у горла. Бог кажа, што ты п'еш? А шатан засмяяўся і збліваў. І гарэлка ёсць шатанскія ваніты. Цэнтральная гераіня, бабуля, апавядальніцы, якую найчасцей іранічна называюць землякі, называюць «ад зачыміха», а у польскім перакладзе гэта таленавіта ператвараецца ў татэму. Слухайце, тут як мінімум не горы. 11-я старонка патлумачым разам з перакладчыцай паходжання. Зрэшты, як ніхто, яе ніхто Дарафеі Саўкаўнай не зваў. Звалі яе Дароха, Дарожка, Дарохна, а яшчэ ад зачыміха, бо свае павучэння яна падсумоўвала словамі «от зачым». Сустракаліся гэтыя «от зачымы» і ў яе хімічных пісаннях. Увага, тут не проста апісанне сшыткаў ад зачыміхі, тут яшчэ і творчы маніфест самой аўтаркі, як на мяне. У яе хімічных пісаннях то шэрых, то сініх. Анілінавыя алоўкі трэба час ад часу слініць, каб хвацка пісалі. Толькі што праз гэта ў цябе пераходзіць іх атрута. То бок, такім чынам ты нібыта прыплочваеш за сваю пісаніну жыццём. А пісаніна тая уся на тваёй сліне, як ластаўчыны гнёзды. Вось як бы мы у самым асяродку паэтыкі нашай аўтаркі. Вельмі вобразная, перасыпаная параўнаннямі, метафарамі, іншымі тропамі мова, а з іншага боку ўсё вельмі блізкі флірт з фальклорам, з той стыхіяй, якая прамаўляе так, як стагоддзямі спрадвеку і прамаўляла. І аўтарка то выпячвае літаратуру і распускае гэтай паўліні хвост і паказвае чытачу гэтую віртуознасць, то цалкам хаваецца за апавядальнай манерай. І вось нават у напісанні гэтых тэкстаў мы бачым уже не літаратурную норму, а хутчэй
Я думаю, у гэтай залі ёсць філолагі, хтосьці калісьці ездзіў на дыялектную практыку, ёсць фанетычная транскрыпцыя. Не вёска, скажем, а увёска. І такія ваўвёрка. І гэтыя прыклады можна множыць. Аўтарка делікатна уводзіць дыялектызмы, а часам трасяначку, не злоўжываючы ёй з выкшталцоным пачуццём меры, не збіваючы чытача з тропу. Як паказваецца, літаратура заўсёды служыць усё-ткі ідэі, таму, што аўтарка паказвае. Назва твору, можа, пару словаў варта пра гэта сказаць. Большая частка прыказкі вынесеная на вокладку. Па што ідзеш, воўча, і адказ па астатняе, так? Па апошняе. У польскім гэта не толькі назва твору ў арыгінале, але і назва 4-го раздзелу. У польскім перакладзе назва змененая, але назва раздзела засталася даслоўна. Па што ідзеш, воўча? По wszystko у польскай версіі. Можна да бясконцасці інтэрпрэтаваць гэта. Бог нероўна дзеліць, і тыя, хто не маюць ці маюць меней, у тых адбярэцца апошняе, а тыя, хто маюць шмат, таму дадасца да бясконцасці. А назіральныя чытачы ў гэтым па што ідзеш, воўча, часам бачуць біблійна-сінкевіцкае «Кво вадис, кама грядзеш», і ўсе гэтыя асацыяцыі таксама, я думаю, дарэчныя ў творы. Пакуль я пераважна для вас прыводжу нейкія выкшталцоныя, рафінаваныя філалагічныя прыклады, за якімі не бачна, які кашмарны, вусцішны мастацкі свет збудаваны аўтаркай. І трэба сказаць, што вось гэтая сказавая манера трымае раўнавагу. Чытач не вар'яцее. Як алкагольныя пары, дарэчы, хтосьці з інтэлектуалаў заўважыў, жыць у цэнтральнай Еўропе і выжываць трэба быць крышачку п'яным. Гэта як страхоўка, як не страхоўка ў сэнсе грашовым, а калі ты высока на канаце можаш рухнуць і разбіцца. Гэта дапамагае трымацца нейкай цэласнасці. Вось жа пра кашмарны свет, які адценяецца высокай паэзіі. 100 гадоў даследавання, я сказаў уже крышачку пра родавыя адносіны, пра сямейныя адносіны і, безумоўна, феномен чалавек і улада. Альбо так трасяначкай уласць, альбо ў множным ліку уласці. Скажем, 9 уласцей не збярэш жыдоўскіх касцей, так цытуе аўтарка, але дастаецца не толькі габрэям, кашмарна дастаецца абсалютна ўсім у свеце аповесці. Я так пачаў параўнанне з Караткевіча, які, помніце,
сваім вобразам самага дурнога начальства, якое самага кепскага, якое надбудоўваецца над амаль райскай Беларусю і здымае адказнасць як бы тым самым з кожнага канкрэтнага чалавека. У Светланы Курс, у Евы Вежнавец вінаваты усе разам і кожны паасобку. Няма гэтага фінта. Безумоўна, ёсць вобраз гэтых крывавых земляў, да? Пагадзіўся б з Евай Вежнавец Тимати Снайдер тут. Вобраз вялікіх звышдзяржаваў імперый, якія трушчаць, знішчаюць людзей, але мы чамусьці самі вельмі дапамагаем у знішчэнні сябе саміх. І гэта, відаць, самы непрыемны горкі асадачак, які застаецца ад чытанняў. Прычым аўтарка разбівае на два гэты феномен, гледзячы на яго альбо сацыяльна, альбо біялагічна. Таму атрымліваецца, што няшчасце трэба чакаць альбо ад уласцей, альбо ад ваўкоў. Тут як бы аўтарка біялагічную прыроду зла падкрэслівае, штосьці ёсць у чалавеку. Ну, зрэшты, не будзем нас саміх ідэалізаваць. Ва ўсіх нас аднолькава ёсць схільнасць да добрага і кепскага, але чамусьці бываюць часы, якія ўсё злое і найгоршае робяць сацыяльным ліфтам, якое цягне паскуднікаў наверх. І аўтарка пакаленне за пакаленнем, а на працягу 100 гадоў гэта 5 пакаленняў. А ёсць яшчэ і рэтраспекцыя, ёсць яшчэ і сёстры дабравольскія, якія перадаюць нам прывітанне з паўстання 63-го года. Прыкладна адсюль пачынаецца гістарычнае даследаванне ў кнізе. Вось жа, уласці альбо ваўкі. І вельмі рэдкія. Назваць гэта аптымістычным таксама ў мяне не павернецца язык, але каларытны вобраз Танькі Стрыказы, той самай, якая закусвала на дрэве, не адрываючы яблык, галоўнае супрацьстаянне з ваўкамі, пра якое мы чытаем, грэх не працытаваць. 24-я старонка ў перакладзе. Танька Залатая Стрыказа праславілася на ўсю краіну тым, што некалі ўзімку білася на дарозе з галодным ваўком. І перамагла. Засунула яму ў зяпу руку, ухапіла за язык і прывяла ў вёску. Заўважце, тут уже няма ніякай транскрыбічна-філалагічнай дыялектнай у вёскі. Тут уже літаратурнай мовай аўтарка апавядае. Засунула яму ў зяпу руку, ухапіла за язык і прывяла ў вёску, дзе звера дабілі доўбнямі. Эпізод, зноўку, біялагічная і сацыяльная. Ева Вежнавец не была б феміністкай, у яе спецыфічнае прыцягванне і адштурхоўванне ад фемінізму, набліжэння, аддалення, каб не цікавілася целесным і жаночым у сваім тэксце. Але гэта знак і таго, што ў грамадстве, у сям'і нешта адбываецца не
так. Маленькую яшчэ Ірыну выхоўваюць, ці аднолькава не давыхоўваюць бацькі і бабуля, перапіхваючы гэта на іншы бок, аддаючы як бы іншым гэтую ініцыятыву. У выніку ніхто не робіць так, што яна дарастае да падлеткавага пераходнага як бы веку, застаючыся дрымуча неадукаванаю у сексуальнай сферы, памятаеце, і калі у яе здараюцца упершыню, з ёю здараюцца месячныя, яна перажывае гэта як смяротную хваробу, жахліва гэтага саромеецца і горда адыходзіць у лес паміраць, так як вядомыя ёй жывёліны адыходзілі паміраць. І менавіта там адбываецца ейная сустрэча з ваўком і галоўнае, можна сказаць, самае міфапаэтычнае апісанне ваўка ў творы. 37-я старонка ў «Малгажаты бухалік». Яна ішла і ішла, а за ёй па лесе ад Наўгальнага да самага Вопіна і Убі-бацькаў, паслухайце гэтыя населеныя пункты, у іх правальваешся ў гэты жахлівы магічны свет. Да самага Вопіна і Убі-бацькаў ішоў воўк, свечачы з кустоў з зялёнымі агеньчыкамі вачэй. Аднак яна ўжо ўмела трымаць ваўкоў. На паўдарогі да таго гэта быў адзінец. Раніцай, калі ўжо троху развіднела, яна разгледзела такі гаспадара. Гэта быў цяжкі, як лявеш, мокры адзінец, гаўядзін святога Юрія, і зблытаць яго з сабакам было немагчыма. Сапраўдны воўк, галаваты і незграбны. Лабатая галава яго нібыта налепленая на чужое тулава. Глядзіць з-пад ілба, цяжкім, залаціста-зялёным позіркам, і кожная шарсцінка на ім іншага колеру. Далей словы, якія ў польскім выданні апынуцца на вокладцы. Хто выдумаў, нібыта воўк шэры? Воўк паўтарае ўсе фарбы позняе восені. Шарсцінка, як мокры песок. Другая, як белы мох. Трэцяя, як гліна. Чацвёртая, як мокрая алешына. Пятая, як торф. А ўсё разам. Нябачнае, але калі сонца пачынае граць на воўчай поўсці, воўк пераліваецца, як 8-й цуд свету. Рына і воўк доўга глядзелі адно на аднога, аж ён апусціў важкі, як палена, хвост. Адвярнуўся і сышоў. А далей магічная формула, якая не раз паўторыцца. Брат, дай мне паўдарогі, і я табе дам паўдарогі. Можа быць, самая утапічна справедлівая, што у гэтым радочку удалося аўтарцы намацаць, бо у чалавечым грамадстве гэтага брацтва або сестрынства, гэтага паразумення «дай мне паўдарогі, а я табе паўдарогі». Некая кніга джунгляў згадваецца з Мауглі Кіплінга. Любілі беларускія аўтары Мауглі цытаваць. Владимир Караткевіч у баладах любіў, не прызнаючыся. Ева Вішнавец таксама не прызнаецца. А далей суцэльныя траўматычныя апісанні таго, як беларусы пад рознымі ідэалагічнымі соусамі знішчаюць беларусаў альбо найбліжэйшых братоў і суседзяў па сваім вясковым космасе, па сваім як бы ліпеньскім грамадстве. Ліпень
новотвор пісьменніцы. Называецца папулярны Міхаіл Бахцін, які як бы набывае мастацкую плоть. Чаму я згадаў Бахціна? У апісанні часу і прасторы у літаратуры, мастацкі час і мастацкая прастора, прыкладна пачынаючы з Бахціна, гэта пачало аб'ядноўвацца разам, такое сабе эйнштэйнаўская рэвалюцыя ў літаратуры, і назвалася хранатопам. Ну, хронас, час, топас, месца, бо зразумела, гэта адзіная штука у літаратуры, у мастацкім паказе. Светлана Янаш'ева паказвае, як гэта працуе на прыкладзе. Бярэш любань і перайменоўваеш яго ў ліпень. Ліпень – адрэзак часу, назва месяцу, і ліпень як кавалак прасторы, дзе ўсё адбываецца ў творы. Так вось, і тут аўтарка, канешне, там жа, дзе вялікія міфатворцы 20-го стагоддзя, там, дзе Фолкнер стварае сваю Йокнапатафу у раманах, там, дзе Маркес стварае сваё Макондо, ліпень і навакольныя вёскі, моцны мастацкі свет. Але мяне зноў падсвядома цягне на штосьці паэтычнае. Мне не хочацца цытаваць пра забойствы, пра здзекі, пра аўтарка украінізм тут знушчэння ці палескае слоўца, так будзе карэктней, ужывае. Улада за уладаю, знішчэнне паўстанцаў 63-го, потым як бы трагедыі часоў адной сусветнай вайны, потым як бы улады і акупанты, якія імкліва фактычна кожны год змяняецца. Далей, самае, мабыць, смелае, што дазволіла сабе аўтарка, яна дазволіла сабе дэгераізаваць слуцкі збройны чын. Тое, што мы, як бы, зразумела, змагаючыся з дзяржаўнай ідэалогіяй і гэтак далей, ты падсвядома горнешся да свайго полюсу. Аўтарка паказвае, што адназначных герояў, супрацьпастаўленых адназначным негоднікам, няма. Аўтарка паказвае, уласна кажучы, свайго апавядальніца, канешне, свайго прадзеда, бацьку Дарожкі. Дарэчы, Дарафею называюць Дарожкай праз Ж, але ж мы не дурні, мы чуем у гэтай дарожцы, мы чуем у ёй дарожку, сцяжынку, дарогу, шлях і ўсё пра што аўтарка далікатна дае нам зразумець. Так вось, гэты Савва ці Саўка Багалевіч, тое, пра што аўтарка не хоча па бацьку, апавядальніца, запісвацца Савічна, а хоча Саўкаўна, бо ён, паскуднік, не заслужыў на поўнае шанаўлівае імя па бацьку. Ну, відаць, нейкі кавалачак я ўсё-ткі працытую. Жахлівыя карціны пагромаў з аднаго боку, а з другога боку антыбальшавіцкага змагання, якое таксама нічым анёльскім ад д'ябальскага бальшавіцкага не адрознівалася. Канцэнтрацыя гвалту, злачынства, забойства,
садызму, які аж крычыць з кожнага радочка. Ну, прашу любіць і шанаваць. Саўка Багалевіч, слуцкі герой. 48-я старонка ў польскай версіі. Бацька мой ездзіў сюды верхам і на тачанцы. Сам у белай свіцы, у белай маерцы, і свістаў хораша. Адзяваўся ён хораша і ехаў хораша, і нікога не баяўся лютая душа. Ён майму катку раз вусы падпаліў і рагатаў, як мы з катком схаваліся і плакалі ў падпечку. Ну, але што там мы з катком? Ліпеньскім жыдам ён яшчэ больш даўся ў знакі. Як палякі ўжо адышлі, ён зрабіўся і цар, і бог. Бальшавікі, міліцыя, камісары, камбеды па лесе ляжалі з парэзанымі горламі. Застрэлілі Разумовіча землемера, і рот яму зямлёй напхалі. Старшыну сельсавета ў Малым Волым праз акно застрэлілі так, што ён усе спісы на продразвёрстку крывёю пазаліваў. Нічога разабраць не маглі. От зачым у Волым ні ў кога нічога не забралі. Міліцыянера Дамедьку, які ў людзей апошняе зернятка выпорваў, вешалі пры ўсіх. Свято было, што уга. Жанчыны яму ў морду плевалі. Помніш, Дамедзечко, як я цябе прасіла карову не браць, а ты мяне наганам адганяў. Дык ідзі ж ты туды, куды мае галодныя дзеткі пайшлі. От як прыказывалі. І далей старонка 50 у перакладзе. Павыбівалі жыдоў самі свае ва ўбібацьках, у Сярыдзібары, у Бродах, Бацюках, Берве Высокай, Яремічах, Вератці, у Камяжышчах, у Вострых Елках, у Лапачовым Бродзе і Свісціне. Савось халаём ехаў з пярынамі на вазах і з самаварам, а ты самавар і пярыны усе ў крывавых пырсках. Агапе сваёй прывёз швейную машынку. Усе ведалі, чыя то швейная машынка і што з той сям'ёй стала. Альбо яшчэ крышачку далей 52-я сторонка. Жиды, которые пробовали добро и семьи баранить, там и легли. Которые просилися, дык тым казали: «Мне не грошы твае, мне душа твоя жидовская трэба. Я з цябе яе вытрасу». Старому Рувиму, што хамуты шыў, развалілі чэрап па самыя зубы. Міхель грошы не хацеў аддаць, яго на варотах павесілі, яшчэ і за ногі ўчапіліся. І гушкаліся п'яныя, рагаталі. Нахім пекар не даваў дачок, дык яму вочы павыпорвалі і ўсё цела парэзалі на рамяні, соллю пасыпаючы. Шчаслівыя, каму кульку ў лоб закацілі. Гэта тут у нас, у Ліпені, мода такая. Як што, дык здзявацца, рукі-ногі павыкручваць са стаўкоў, каб храбушчала, вочы павыпорваць, нарэзаць скуры рамянямі і соллю прысыпаць. Такія тут людзі. Напрыканцы хочацца запярэчыць гэтаму усяму і знайсці нейкае святло, нейкі хэпі-энд у гэтай безнадзейнай, жахлівай балотнай казцы. Уважлівыя чытачы, такое рытарычнае пытанне вам закіну. Ёсць ён, гэты хэпі-энд? Ёсць яна, гэтая альтэрнатыва любові, паразумення, лагоды у кнізе? Яна ёсць у кнізе настолькі, што самой аўтарцы у нейкі момант робіцца сорамна за дзіцячы ружовы хэпі-энд. Ну, моя такая тэорыя, што робіцца сорамна, і таму яна прыкрывае яго апошнім раздзелам,
які «7 смерцей» называецца, з асаблівай канцэнтрацыяй жахлівага і брутальнага. А вось 2 перадапошнія раздзелы. І, відаць, мы іншай альтэрнатывы не маем. Альбо мы задушымся, загінем у гэтых д'ябальскіх балотных ванітах ненавісці, альбо мы зусім па-біблейскай мусім полюбить ворогаў сваіх. Халера. У мірныя часы такая фразеологія працуе мацней. У цяжкія часы вайны і рэпрэсій складаней такія аргументы праходзяць праз горла. Але Светлана Ева выводзіць вобраз аднакласніка гераіні. Ён, як славуты кампазітар, называецца Алоўнікаў. У яго, як у ваўка, таксама кожная валасінка асобная, калі яго прыводзяць у ейны клас, яна так перыферыйным зрокам, а які яшчэ зрок на перыферыі, вывучае яго і кожную валасінку, як бы ўсё ўсяму у кампазіцыі гэтага твору апавядае. Паскуднік гэты Алоўнікаў, цынічны трыкстар, як яго сама аўтарка характарызуе ў інтэрв'ю. Дзесьці ён здзяйсняе злачынства, дзесьці ён даводзіць гераіню да таго моманту, што яна магію зёлак вырашае ужыць супраць яго. І ўжывае. Але бабуліну навуку яна засвоіла павярхоўна, таму ці то дзедаўцом, ці то дзедзінцом прытруціла яго не да канца. Памятаеце такое? А ён выжыў. І яна так пытаецца, як жа ты выжыў? А ён пытаецца, чым жа ты мяне траванула, дарагая? Урэшце яна, не чакаючы нічога добрага, пытаецца, і што цяпер са мной будзе? А ён ёй гаворыць, а я першы раз у школе цябе не разгледзеў. Ты мне падыходзіш. І вось тут пачынаецца фантастычны кароткі раздзел крохкай нейкай гармоніі былых ворагаў сумесным пошукам схаванай, занедбанай, заплеванай, апаганенай крыніцы, белы слуп ён называецца. І калі ёсць нейкае святло, то чакаць яго можна толькі тут. Тут яшчэ трэці герой з'яўляецца, герой, гераіня і трактар. Ось моя чытацкая оптыка падказвае, што ў гэтай кнізе ёсць адзін стопудова, 100% станоўчы герой. І гэта трактар. Прычым нават трактар тут не Беларусь. Гэта нямецкі імпартны відалы віды трактар Рубецель, якога як бы героі дастасоўваюць да сваіх патрэбаў. Але вось нейкая белая магія і святло адбываецца тут. Калі я перачытваў з першага разу на такое не звяртаеш увагу, першыя абзацы твору, дзе гераіня называецца Рынай, а паралельна пра ключ апавядаецца. Першы раз ніякіх асацыяцый не было, а з другога чытання чамусьці прыгадалася культавая беларусфільмаўская экранізацыя «Залатога ключика». Помните одну Рыну, акторку Рыну Зелёную у вобразе 200-гадовай, ці колькі ёй там 300-гадовай чарапахі Тартілы? Делікатны хуліганскі намёк, які абсалютна аўтарка не педалюе. Больш за тое, яна нават белы слуп называе слупом ці крыніца, яна не ўжывае слова ключ, каб не было зусім у лоб. Але нешта ад гэтага ёсць. Уцёкі з роднага дома, каб потым вярнуцца і знайсці свой цуд дзесьці пад бокам. У каморцы таты Карла за
халсцінаю дзверы, якія адчыняюць у нейкае іншае вымярэнне. Магчыма, я толькі надінтэрпрэтую, але, як мы ведаем, у тэкстах любое сэнса параджэння ёсць абгрунтаванае, і ніякі аўтар ці аўтарка не валодае манаполіяй на ісціну. Безумоўна, колькі вас тут ёсць у зале ці глядзіць трансляцыю, прачытаўшы, ці яшчэ прачытаеце неўзабаве, у вас будуць свае тлумачэнні і сэнсы. Ну, а напрыканцы канцэнтраваны вобраз 7 жахлівых смерцей, якія мусяць суправаджаць смерць ведзьмаркі, якая адыходзіць, дорожка адыходзіць з гэтага свету. Трагічна ці не трагічна памерці, маючы 101 год. Мабыць, не самы трагічны выпадак, калі параўноўваць з несчаснай гісторыі нашай зямлі з цэлай вераніцай персанажаў, чыё жыццё абрываецца рана і брутальна. Але вось такі штрых пункцірны, як я казаў, кентаўрычны фікшн на пачатку і на прыканцы перасыпаны рафінаванымі і хуліганскімі алюзіямі і моцна змантаваны амаль нон-фікшн з шматгалоссем жаночых вядзьмарскіх галасоў у сярэдзіне гэтага твору. Гісторыя ненавісці, гісторыя беларускага самазнішчэння з слабенькім намёкам на святло, на пошукі крыніцы. 2 ворагі, якія знайшлі сілы прабачыць адному, закахацца, і трафейны нямецкі трактар, які паслужыў беларусам у добрай справе. Я думаю, што у межах кароткага фармату лекцыі у мяне ўсё, але шмат чаго можа паўстаць з вашых пытанняў і заўвагаў, да якіх я заклікаю. Дзякуй за ўвагу, сябры. Калі ласка. Вітаю, па-першае, дзякуй. У мяне таксама, я вось, дарэчы, я не памятаю, што стала першай крыніцай, ці ваша відэа, ці гэта мае думкі былі, але я таксама знайшоў вось паралелі паміж творам і творчасцю Маркеса, вось з гэтай магічнасцю і нейкім магічным рэалізмам, але адной вось, пэўна, з крыніц якраз таго, што алло, раз, два, чутно? Так, вас чуваць добра. Адной вось з крыніц гэтага было аб'ём у Маркеса, да? То бок, калі ты вось ужо у нейкі транс паглыбляешся пасля прачытанага, і гэта дадае нейкіх там своеасаблівых якасцяў. Вось, і можа быць, не атрымалася вось у такі жа транс паглыбіцца у творы Светланы праз вось якраз адсутнасць дастатковага вось аб'ёму. Дзякуй. Дзякуй. Ну, мы на небяспечнай сцяжыне параўнанняў, яны заўсёды суб'ектыўныя, а з іншага боку Маркес не кепская планка, не кепскі пункт адліку. Не кожны такое параўнанне вытрымае. Але мне здаецца, што апошнія гады лёс кніжкі сведчыць, што яна імкліва прасочваецца, проточваецца туды, дзе мы уже смела вымаўляем слова класіка. Не так шмат у нас аўтараў сярод нас, якіх мы можам назваць жывымі ці сучаснымі класікамі. Мне здаецца, што Ева Вежнавец гэта той выпадак.
Прычым у адрозненні ад доўгай стратэгіі, доўгай дарогі, напрыклад, іншага любімага сучаснага аўтара Альгерда Бахарэвіча, які твор за творам, цэгліна за цэглінай кожны год пракладваў дарогу да чытачоў, заваёўваў, пацвярджаў новымі творамі невыпадковасць папярэдніх. Доўгае маўчанне, патрабавальнасць да сябе Светланы і раптоўны выбух праз 10 гадоў, яно дадало гэтаму адчуванне феерычнага цуду. Так наіўна на першы позірк, у першую секунду здаецца, што ніадкуль. Гэтага ніадкуль, канешне, не бывае. Гэта доўгая прыхаваная праца. Нічога я пра Маркеса не сказаў. Думаю, што я не тая інстанцыя. Мне падабаецца магічная стыхія як чытачу у кнізе. Я зараз, абмяжоўваючы магчымасць перакладу, не цытую магічныя формулы, іх шмат. Як перадаць, напрыклад, рэч на той свет? Хто яшчэ не чытаў, уважліва пачытайце ці перачытайце, ёсць формулы. Ёсць формула, якой можна падстрахавацца, каб не пацярпець, каб аддача не замучыла, груба кажучы. Як быць неукушанай змеёю у лесе? Мы таксама чуем такую замову. Аўтарка як бы сама сцвярджала, што паказ магіі не ёсць самамэтай. Яна так лізнула, яе тэрмін, мазнула па паверхні. У прынцыпе, у апошнія гады беларуская літаратура ўсё больш зацікаўленая такой стыхіяй. Шэптам мне чамусьці згадваецца Віталя Воранава. А потым быў шэпт уже з Сергея Лескіця. А зараз пераклалі і раскручваюць у беларускіх чытачоў сучасную славацкую літаратуру, таксама пра шэптухаў. На гэтым фоне у Евы Віжнавец гэта толькі адзін з шматлікіх матываў, але вельмі добра ў кнізе трымаецца. Сказаць, што гэта магічны рэалізм, аўтарка можа сама запярэчыць, але сказаць, што тут няма магіі, альбо няма рэалізму, альбо яны не ў дзіўных узаемаадносінах нейкіх, узаемным прыцягненні, но так відавочна ёсць. Я дадам, просто была сустрэча у нас непасрэдна са Святланай тут ва Вроцлаве, і я даволі падобнае пытанне ёй задаў, і яна не адказала на яго, сказала, вы дадумайце самі. Цяпер мы разам дадумваем. Бог нам у дапамогу. Калі ласка, сябры. Жанна першая. У мяне каротенькае пытанне. Вось выйшаў пераклад «Па што ідзеш, воўча» на польскую, вельмі цікавы, вельмі шматслойны. На вашу думку, на якую мову трэба перакласці? Мусім перакласці гэты твор? Хто яшчэ пра нас, беларусаў, мусіць даведацца? У прынцыпе, думаю, што без нашых пажаданняў гэта адбудзецца, бо адбываецца штосьці фенаменальнае. Кніга знаходзіць сваіх перакладчыкаў і перакладчыц у вельмі кароткі. Гэта толькі я ухапіл, а шмат чаго мог прапусціць. Напрыклад, на маёй памяці на нарвежскую раман пераклалі, на шведскую мову раман пераклалі, на нямецкую раман пераклалі. Гэта толькі перад з'яўленнем найбліжэйшага да нас польскага перакладу. Здаецца, яшчэ некалькі было, і гэта цягам некалькіх гадоў. Я думаю, што прынамсі на большасць моваў Еўропы кніжка
перакладзецца. З іншага боку, я не пазайздросціў бы абсалютна нікому з гэтых перакладчыц і перакладчыкаў. Гэта патрабуе вельмі недаслоўнага, таксама літаратурнага магічнага падыходу. Перакладаць не слова на слова, але і нават не проста вобраз на вобраз, але нейкую магічную форму, фальклор на фальклор, нейкую сказавую традыцыю на... Я не дзіўлюся, што у польскім тэксце шмат недаслоўнасцяў. Гэта не таму, што перакладчыца не ведае ці не чытала, але штосьці цалкам свядома. Тым сімпатычнейшыя прыгоды польскіх чытачоў чакаюць, ну і нас грэшных, якія гэта могуць параўноўваць. У вашым пытанні можа быць схаваная дуля у кішэні, маўляў, на якія мовы найбольш карысна. Зразумела, чытаецца адказ на мовы вялікіх імперый, гэтых самых небяспечных суседзяў. Ну, на што трэба перакладаць? На расійскую, на што яшчэ там, на кітайскую, на якую-небудзь і гэтак далей, што нясе пагрозу. Сама аўтарка досыць радыкальна выказалася, што ёй не хочацца, яна, па-мойму, настойліва не хоча, каб на рускую мову сёння гэта перакладалася. Абсалютна не здзіўлю. Я прадублюю без мікрафона. Жанна пацікавілася, ці ёсць шанец, што перакладуць на украінскі. Я не здзіўлюся, калі працэс адбываецца. Уже, бо гэта вельмі блізка, вельмі балюча, гэта датычыць абедзвюх нашых культур. Гэта было б і украінцы нашмат бы глыбей пабачылі. Большасць нашых узаемных прэтэнзій і канфліктаў, яно з недастатковай абазнанасці адно пра аднаго вынікае. Якраз такія кнігі моцна дапамагаюць з мёртвай кропкі сунуцца. Вось, аўтарка тым часам уже некалькі, дарэчы, на ўздагон, я не сказаў, цікава, як час выпрабоўвае літаратурны твор. Ці звярталі вы ўвагу, што самая запатрабаваная, а гэта відавочна так, у часы рэпрэсій і пачатку вайны кніга пісалася не ў 20-м і не ў 22-м, а пісалася 10 гадоў з 9 па 19 і скончылась, і кропка пастаўленая ў 19-м годзе было. Але першае выданне 20-й, другое выданне 22-й, і калі некалькі чалавек, паэтаў і не толькі паэтаў, звярнулі ўвагу, што спачатку рэпрэсіі, а потым пачатак паўнамаштабнай вайны, яны як бы адмянілі шмат чаго ў нашым пафасе, у нашай даваеннай манеры, штосьці такое самазакаханае, глыбакадумнае, традыцыйнае казаць. Рызыкну сцвердзіць, што кніжка «Па што ідзеш, воўча» выйграла. Не ад хорошага жыцця такія штукі як бы адбываюцца, але можа так бывае з сапраўднай літаратурай, чым горай, тым не гатовы сказаць, тым лепей, але тым відочней майстэрства і глыбіня. Калі ласка. Spróbuję zadać pytanie po polsku. Tak, zapraszam. Zadam po polsku. Może pan sobie poradzi, nie wiem. Tak? Spróbujemy. Tak. Nie czytałam żadnej z tych książek, ale bardzo zainteresował mnie temat zwierząt, tak, które w nich się pojawiają. I chciałam zapytać o to, czy zwierzęta w tych książkach to zwierzęta, które są alegorią, pewnym symbolem, zwierzęta, które posiadają jakieś magiczne moce, jak w folklorze, czy może jest to też taki głos w sprawie zwierząt, jak w Animal Studies, gdzie zwierzęta
mają pewną sprawczość, pewną moc działania. Więc chciałam zapytać o rolę zwierząt w tych tekstach. Bardzo dziękuję. Pani ma słuchawki? Mogę sobie po białorusku odpowiadać, chyba tak będzie. Chyba ja będę odpowiadał, ja mogę po białorusku, ale wtedy tłumacz będzie w inną stronę tłumaczyć. Właśnie, mnie zdaється, що ваўчыны матыў, ну ён, па-першае, з жанру балотнай казкі вынікае. Звяры тут і жывёлы на правах казачных герояў, нават калі казка досыць змрачнаватая. Па-другое, як вы самі адзначылі, моцны алегарычны сэнс за ваўчынымі сэнсамі прачытваюцца алегорыі чалавечага свету. Як такія, ці ёсць жывёлы і правы жывёл галоўным аб'ектам? Ведаеце, тут такая крывавая мясарубка і столькі терпіць людзей, што просто на 140 сторонках аўтарка не даходзіць да гэтага. Але з іншага боку, уся гэтая кніга настолькі крык, што штосьці глобальнае у паміж прыродай і чалавекам пахіснулася і дысгарманічна існуе, што відавочна, што тут шкада ўсіх і нават неназваных жывёлаў, умоўна кажучы. Але так прямым, буйным планам гэтага няма хіба ў кнізе. Можа, уважлівыя чытачы, чытачкі мяне паправяць, калі я не адчытаў. У вас было пытанне. Перадайце мікрафон, калі ласка. Хотела запытацца о тым, што, як вы думаеце, у чым феномен папулярнасці гэтай кнігі, чым яна так адгукаецца, што хочацца проста перачытваць гэту кнігу? Бо, напрыклад, для мяне гэта вось праўдзівасць, шчырасць, і што розныя тэмы паднятыя ў кнізе, і што можна бясконца аб іх думаць, абмяркоўваць. І таксама яшчэ для мяне гэта кніга яднае мяне з маёй бабуляй. Я думаю, што у некаторых таксама такое, бо моя бабуля таксама распавядала нейкія падобныя гісторыі. Канечне, моя бабуля не 100 гадоў, але 96 пражыла. Яна таксама шмат чаго застала. І вось гэта таксама надае гэтай кнізе мне нейкае, набліжае мяне. І я думаю, што таксама бліжэй усе становяцца да яе гэтай кнігі. Я думаю, што ўсё, што вы зараз пералічылі, безумоўна, можа быць і найхутчэй ёсць праўдай, часткай гэтай праўды. Я так неегла, можа быць, не прагаварыў выразна, але пачынаў. Але так у кароткім фармаце скачаш з прадмета на прадмет. Я пачаў казаць пра такую гарадскую сінтэтычнасць прозы і сучаснай. На гэтым фоне Ева Віжнавец – гэта апошняя беларуская літаратарка вось у такім страшна скампраметаваны тэрмін народны пісьменнік, народны паэт. Шмат чым скампраметаваны і савецкай сістэмай, і тым, што цяпер каму не попадзе пачаў рэжым гэтыя тытулы даваць. Мне здаецца, што Светлана Курс у высокім сэнсе гэтага слова яна народная пісьменніца, яна чуе мову, яна памятае яе ў натуральным, традыцыйным месцы бытавання, так бы мовіць, наклаўшы на гэта, ну і тое, што ўласціва нам, гэта значыць гарадскую рафінаваную культуру, вышэйшую філалагічную адукацыю, падарожжы беларуска-польскія нейкія, яна таксама
ад імя каго і як хто, з якога гледзяшча на гэта глядзіць. Знутры, з сваёй Любаншчыны ці з Варшавы, который год не могучы вернуцца дадому. Гэта ўсё ёсць. Я параўнаў, не так шмат у нас такіх аўтараў, і асабліва аўтарак. Мне здаецца, Наста Кудасава з паэтак мае штосьці падобнае. Вялікі крэдыт чытацкага даверу і нейкую такую тэрапеўтычную магію ў тэксце. З аднаго боку, здаецца, змрочныя жахлівыя рэчы прагаворваюцца праз Еву Віжнавец, а з іншага боку, прачытаў гэта, выпусціў пару, уявіў, заплакаў і лягчэй зрабілася. Уяўляю сабе, як аўтару ці аўтарцы такія рэчы пісаць. А па-за тым усё, што канцэнтраванасць, невыпадковасць кожнага слова, магічная паэтычнасць, гэтая проза, яна як вершы пішуцца. Асобны жанр слухаць, дарэчы, інтэрв'ю, не толькі чытаць, але і відэаінтэрв'ю альбо падкасты, слухаць іх, глядзець на Святлану. Яна цудоўна імправізуючы адказвае. Яе далёка заводзіць, часам сюрпрызам можа быць і для самой яе мова, але добра заводзіць гэта, ну, як сказаць, разрываюся між супрацьлеглымі пачуццямі. Хочацца, як у тым інтэрнэце, сказаць: аўтар, пішы яшчэ, аўтар, пішы часцей, а з іншага боку, відавочна і пісьменнік ці пісьменніца, якая ў год піша 10 твораў і 10 гадоў адзін твор, другі выпадак большы плён, большы эфект мае, прынамсі на мяне. Я таксама веру гэтай аўтарцы, атаясамляю. Чытаючы таксама суб'ектыўна, не толькі алюзіі там лаўлю і прыпарую аналітычна, але і сваю, напрыклад, бабулю згадваю, думаю: Господі, якім быў дурням. У яе былі часам закідоны шэптухі, яна пачынала там нейкія славесныя формулы, хукаючы, дзьмуючы, штосьці там з «Золотое кресло, стань на месца» там і гэтак далей, да? А я не записывал, не запамінал, цяпер крыўдна, бо і не спытаеш. Во, бачыце. Калі ласка, пані дэканя. Дякую. Ну, у меня такое пытанне са школьнага часу, калі я памятаю, быў школьнікам, і вось мы вывучалі літаратуру, і вось творы беларускіх і класікаў, і заўсёды нам потым давалі пытанне: а што вось, якая мараль гэтага твора? І вось, я памятаю, што паміж сабой мы казалі: ну адкуль мы ведаем мараль, што хацела пісьменнік ці пісьменніца паказаць вось гэтым сваім творам. У нас такая была дыскусія о тым, што гэта трэба спытаць толькі у самого чалавека, правда? І нават гэта не дапаможа. І нават гэта не дапаможа. Але ўсё роўна настаўнік, там у яго была нешта метадычка, і ўсё там першае, другое, ты павінен об этом сказаць, і тады ты мог прэтэндаваць на нейкую выдатную ці добрую адзнаку. А ці ёсць мараль у Святланы Курс у гэтым? Як вы, ці ёсць нейкі мараль? Што яна хацела гэтым сказаць? Вы ўжо пра гэта казалі, але такім, каб парадаў школьніку 70-х гадоў, каб ён так раз і адказаў. У мяне няма метадычкі у аналізе, даруйце. Не метадыскі аналіз будзе. Відавочна, некалькі добрых мараляў ёсць, калі ты маеш 666 сторонок, часам карысна іх скараціць да 140, і ўсім будзе шчасце.
напрыклад. Калі ты паказваеш канцэнтраваны свет ненавісці і нашага самазнішчэння, мы і так на крывавых землях, да, паўтаруся, а мы яшчэ у варонку засмоктваем у сябе ў ненавісці. Да? І на гэтым фоне першы непросты крок да любові, да сяброўства, да гармоніі. Мне вось гэты вобраз Алоўнікава, які цудам ацалеў, і добра, што ацалеў, хоць паскуднік, у якога валасы на ваўчыныя падобныя па валасінца, да? Ну, інакш бы не адбылося нічога добрага у кніжцы. Мабыць, кніжка тэрапеўтычная тым, што, ну, слухайте, як бы мы не захлыналіся зараз справедлівым не забудзем, не прасцім, да, як мы любім казаць, усё найпаскуднейшае, безумоўна, скончыцца, і вернемся мы дадому. І вось тут пачнуцца самыя дарослыя пытанні і выпрабаванні. Бо як не трэба, мы кожны ведаем. А як трэба, нашы думкі падзеляцца настолькі, колькі нас ёсць. Як знайсці гэтую гармонію, гэты кансэнсус, страшнае нейкае слово, да, кампраміс яшчэ больш страшнае слово, але нейкую эмпатыю узаемную, да, нейкае паразуменне. Вось тугой нейкай па гэтай эмпатыі паразуменне кніга просякнутая. Хочется верить, что пережили 9 властей, переживем и непозбежную дорослость, да, и новые выклики. Ну и, як это сказать, одна з мараляў на самым пачатку, але не Света Курс першая яе сфармулявала, трэба дома бываць чысцей, да, пры першай бяспечнай нагодзе, якая веру з намі здарыцца. Можа быць, апошняе пытанне і пераносім у кулуары нашае змоўніцтва. Калі ласка. У меня такое пытанне. Гэта такі мікс паміж пытаннем адносна перакладу на замежныя мовы і тым пытаннем, которое вось Віка сказала, што, ну, вось для яе, напрыклад, персанальна, і ў тым ліку, напрыклад, для мяне, калі я чытаў гэты твор, ён мяне паядноўваў з маёй бабуляй, з гэтымі ўсімі вясковымі аповедамі, которые не вельмі, скажем так, спалучаліся з такой святочнай вясковай школьнай беларускай літаратурай, дзе было шмат сапраўды нейкай жэрсці, нейкай злосці, ну, фактычна ўсё тое, што апісана. І вось такое пытанне: замежны чытач, который як бы ён не ў кантэксце, і праз, у тым ліку, гэты твор адкрывае там Беларусь, нашу культуру, што ён вось гэтай кнігі можа неяк так, не ведаю, якія высновы зрабіць. То бок, вось чым можа быць ценная гэта кніга для менавіта замежнага чытача, который абсалютна не ў кантэксце, абсалютна вось, ну, вот такое пытанне. Дзякуй. Ну, такія рэчы можна пачынаць, напрыклад, з чытання прадмоваў і паслямоваў, якія пішуць перакладчыкі і перакладчыцы. У польскім выданні гэтая кароткая паслямова ёсць. Выдатнай перакладчыцы русісткі, якая на пэўным этапе знайшла для сябе беларускую мову і зацікавілася беларускай культурай, і не упершыню здзяйсняе такую складаную прыгоду з цяжка перакладальным
тэкстам, але Малгажата мела над чым патрэніраваць кіпцюры і загартаваць зубы. Христос прызямліўся ў гародні і дзікае паляванне Караткевіча, «Город солнца» Артура Клинова, Адам Клокоцкий, Игоря Бабкова. Усё літаратура непростая. Як нас бачаць замежнікі, зноў-такі у мяне няма я мушу укусіць сам сябе за хвост у духу Урабораса, каб я не магу выскачыць са свайго досведу і зірнуць. Прасцей у палякаў, якія прачыталі кніжку, запытацца. Задаць вось гэтае школьнае пытанне шаноўнага прафесара. А што аўтарка хацела гэтым сказаць? Што мела на ўвазе, як беларусы бачацца? Для мяне у параўнанні з двума самымі вядомымі за межамі беларускімі аўтарамі, Васілём Быкавым і Светланай Алексіевіч, гісторыя Евы Віжнавец, яна з аднаго боку як бы пра тое ж, але з іншага боку нашмат магічнейшая і паэтычнейшая. І вось гэтая казачная, сказавая, паэтычная, міфалагічнае, чарадзейнае вымярэнне вельмі важнае на фоне сухога канцэнтраванага трэша нашых вялікіх старэйшых пісьменнікаў. Можа быць, гэта нават нейкіх магічных турыстаў у Беларусь прыцягне. Хочацца верыць зноў-такі ў святлейшыя і бяспечнейшыя часы, якія каб найхутчэй абы надышлі. Людцы добрыя, дзякуй вялікі за слуханне, чытанне. Найбольш кранальна, я не аўтар, а проста чалавек, які чытае лекцыю, найбольш кранальна бачыць людзей з кніжкамі, якія прыйшлі, і такіх людзей не адзін чалавек. Вельмі прыемна размаўляць, бачачы ўжо па вачах зваротную нейкую рэакцыю з мімікі, што вы разумееце, пра што вядзецца, што вы пагаджаецеся альбо пярэчыце. Давайце сустракацца, добрыя людзі, яшчэ. Як вы ставіцеся да сустрэчы 16 верасня? Як вы ставіцеся да размовы пра Ларысу Генеш? Запрашаю. Усяго добрага.